Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. У сённяшнім эпізодзе мы пагаворым пра спадчыну, якая захоўваецца ў руках у людзей, то бок пра яе калекцыянаванне. А ў госці ў падкаст завітаў калекцыянер і рэстаўратар Ігар Сурмачэўскі. Спадар Ігар збірае калекцыю беларускіх абразоў, у прыватнасці палескіх. Пра то, як збіраецца калекцыя і як увогуле працуе сам рынак калекцыянавання спадчыны, мы паговорым у сённяшнім эпізодзе. Але перад тым, як пачаць уласную размову, нагадаю, што вашая падтрымка дае матывацыйны штуршок для мяне і агулам рухавік для існавання праекта. Таму падтрымайце Вандру адным з двух спосабаў. Альбо набыўшы складанку ў дзень жыцця спадчыны, альбо падтрымайце на пляцоўках накшталту Buy Me Coffee ці Patreon. Усе спасылкі будуць у апісанні, а тым, хто ўжо падтрымлівае, шчыра дзякую, што вы ўвесь гэты час ідзеце разам з праектам. Ну а цяпер будзем пачынаць, таму сядайце больш зручна і вандруем. Справа ў тым, што я скончыў інстытут у 1984 годзе. Адразу пасля гэтага я трапіў у савецкую армію, скажем так. Далей яшчэ больш раскручвалася, скажем так, школа жыцця. Я маю на ўвазе перабудова. І я вярнуўся пасля арміі, а тут гэтае мастацтва амаль нікому не патрэбна. 86 год, 87 я трапіў працаваць на мастацкі камбінат, і менавіта ў той час пачыналі адчыняцца першыя крамы. І першая антыкварная крама адчынілася ў 92 годзе насупраць мастацкага музея. Гэта была крама «Філатэліст», і там невялікі такі аддзел быў, дзе пачалі прадаваць абразы. І я са сваім сябрам Віктарам Варанкевічам, ён, дарэчы, першы трапіў туды, гэта мой сакурснік. І ён прапанаваў таксама, а чаму нам не заняцца рэстаўрацыяй ікон? А да гэтага, між іншым, чым мы займаліся? Мы займаліся тым, што мы распісвалі пад'езды у 5, у 9 павярховіках на вуліцы Жудро, на вуліцы Заслаўскай, вось. Так што з рамонту пад'ездаў, скажем так, мы перайшлі да рэстаўрацыі абразоў. Я ж да гэтага не трымаў у руках сапраўдныя абразы, таму што папросту іх не было. Адзін абраз, які трапіў да мяне ў рукі, гэта было, дарэчы, у 9 класе. Гэта быў 77 год. І адзін з маіх, з кім я вучыўся ў школе, прапанаваў мне, ён гаворыць, у мяне вось у падвале валяецца там нейкі абраз такі, а я адчуў, што цябе цікавяць незвычайныя рэчы, і ён мне прапанаваў яго купіць. 25 рублёў на той час. У мяне не было такіх грошаў, я ж вучыўся ў школе, і я папрасіў гэтую суму у мамы, у маці. І мама, яна ведала, што у мяне ёсць такая прага да прыгожых рэчаў, і яна мне дала 25 рублёў. Гэта першая ікона падакладная, яна звычайная была Спас Уседзяржыцель пад латунным акладам, была пісаная маслам. І толькі зараз я ведаю, што на Евангеліі, на раскрытым Евангеліі у Спаса была слова «Запаведь новую даю вам, любіце друг друга». Гэта тыя іконы, я зараз ведаю па іканаграфіі, што гэта тыя іконы, якія даравалі, калі заключалі шлюб у царкве. Гэта вось першая ікона. А ўжо астатнія іконы да мяне прыйшлі у 93-94 годах. А вы калі тады пайшлі ў антыкварыят, пра што ўвогуле гаворка была адносна грошаў? Наколькі тады рэчы ў краме, наколькі яны былі каштоўнымі адносна, не ведаю, прадуктаў харчавання? Прадукты харчавання. Дарэчы, я зараз чытаю, гляджу ў Фейсбуке, вось гэтыя там купоны на той час, што немагчыма было не купіць нічога, быццам бы людзі гладалі і ўсё такое. Але хто хацеў, я маю на ўвазе, хто хацеў, той зарабляў. Таму што, на той час іконы каштавалі вельмі дорага. Я зараз не памятаю, колькі быў. Прыкладна, $1 на той час гэта было 27 рублёў. Гэта 92 год. Запамятаваў гэтую лічбу, таму што тады упершыню я ўбачыў даляры.
Потому что приезжать до нас стали итальянцы. Памятаете, «Дети Чернобыля» такая была программа. Детей они вывозили и сюда приезжали и сами оглядали. И, ну, на той час яны были у руинах, я маю на увазе и той же и Мирский замок, и он реставрировался десятигоддзями. Нясвіж больш-менш так выглядаў. І гальшаны былі разбураныя. І вось яны ездзілі па гэтых мясцінах, і менавіта яны ж хацелі нейкую рэч адсюль вывезці. І менавіта вось яны хацелі прыдбаць гэтыя абразы, і абразы менавіта яны куплялі ў гэтай краме. Выяўляецца, што вялікі бус пад'язджае к гэтай краме, яны італьянцы ўсе выходзяць і змятаюць усё. Пустэча заставалася пасля іх, я маю на ўвазе, што яны выкупалі толькі абразы. А абразоў жа тут не было. І іх прывозілі з Расіі. А ў Расіі было такое, скажем так, святое месца для калекцыянераў – гэта вернісаж Ізмайлава. І вось там закупаліся гэтыя абразы, сюды завозіліся і тут менавіта прадаваліся. Но на той час для свойскіх калекцыянераў, я маю на ўвазе беларускіх, іх было вельмі мала. Я на той час, напэўна, пазнаў пару такіх калекцыянераў, якія менавіта збіралі. І тое яны збіралі так, больш для продажу. То бок у 90-е гады вы пачынаеце ўвогуле весь свой гэты шлях калекцыянавання, і вы вызначаеце некую пэўную мэту, нават не мэту, а тэму? Ну, тэма была вызначана, напэўна, яшчэ ў той час, калі я вучыўся ў школе. Самы любімы прадмет мой быў гэта гісторыя. Ну, на той час гэта было так бы мовіць, як сказаць, ну, не вельмі цікавы прадмет для вывучэння. Я маю на ўвазе гісторыя СССР. Потым я трапіў на вучобу да Міхася Раманюка. Гэта чалавек, які запаліў менавіта зніч цікавасці да гісторыі і наогул да ўсяго беларускага. І нават да каранёў, таму што да маіх каранёў і беларусаў, і нават сваіх каранёў, таму што мяне выхоўвала, можна сказаць, мая бабуля па татава бабуля Юзефа. І яна ўвесь час мне расказвала менавіта пра той час, да кастрычніцкага перавароту, да 1917 года. І я думаю, што вось гэта ўсё разварушыла цікавасць да гісторыі наогул і да мастацтва наогул. Таму што яна расказвала і пра абразы каталіцкія, якія былі там у Вязанскім касцёле. Фаніпаль гэта зараз ён больш такі вялікі, а на той час гэта Фаніпаль быў маленькі, а Вязань быў больш. Вязанскі касцёл Святой Троіцы. І праз гэта, напэўна, яно недзе падсвядома адкладвалася, а потым вось дала выбух ужо у антыкварным маім бізнесе, скажем так. Это наогул не бізнес, это стыль жыцця, скажем так. Таму што у антыкварыяце я жыву, пачынаючы з 1992 года. Кожны дзень гэта і вучоба, і насычэнне ведамі. І кожны дзень ты павінен, ну, так бы мовіць, трымаць руку на сэрцы. Гэта не тое, што антыкварнага рынку, а менавіта насычацца ведамі, насычацца новым нечым, што адкрываецца. Вось зараз праходзяць раскопкі на Менцы. Гэта таксама вельмі цікава. І таму для мяне, напрыклад, як вызначыць тэму? А тэма такая, што збіранне аскепкаў беларускай гісторыі. Вось і ўся тэма маей калекцыі. Не толькі тэма абразоў, але і тэма, скажем так, і дакументаў. Гэта каралеўскіх грамат, якія тычацца Беларусі. І, ну, наогул, і скульптуры драўлянай, і тканін. Дарэчы, вось гаворыш, што там слуцкія паясы, першы пояс да мяне трапіў, напэўна, у аскепках дзесьці у
2000 годзе. Потым я яго ўжо ён трапіў у мірскі замак, то бок там можаце аскепкі гэтага пояса першы. Это потым уже быццам бы недзе у куфрах бабуліных знаходзілі, а ўсё это знаходзілася на аукцыённых рэмпекс у Польшы. Это все антыквары гэта ведаюць, што беларускія вось гэтыя куфры знаходзяцца менавіта там. І правильна я разумею, што фактычна калі размова ідзе пра калекцыю абразоў, то гэта калекцыя беларускіх абразоў. Так, менавіта палескія абразы, і дарэчы, на той час гэта быў, калі мы траплялі ў музеі, это 1980-е гады, вось. І на той час я не бачыў ні ў адным нашым музеі, я не бачыў палескіх абразоў. Першыя палескія абразы я ўбачыў менавіта ў краме. Яны пачалі туды трапляцца ад дылераў, пасрэднікі, так скажам, антыкварныя, якія прывозілі іх з Гомельшчыны. І мяне вельмі здзівілі яны, таму што на той час, 1990-е гады, мы ведалі што? Мы ведалі Язэпа Драздовіча з вялікімі кветкамі, якія таксама трапляюцца і на палескіх абразах. Што мы яшчэ ведалі? Народнае мастацтва, яна не перасякалася з палескімі абразамі на той час. Гэта зараз мы ведаем, што і пачалі імі цікавіцца, яны пачалі з'яўляцца і ў музейных калекцыях. Вось. А на той час для мяне гэта было нейкае адкрыццё, таму што яны былі на тонкіх дошках, былі напісаны, у іх адзін звычайны памер быў, гэта 45×54. Я зараз прыйшоў да высновы, што менавіта гэтыя абразы, вось іх вышыня 54 сантыметры, 45-54, да. Але я думаю, што менавіта па памеры малога, які нараджаўся ў сям'і, гэта так званыя мерныя іконы. І вось, напрыклад, нараджаецца дзяўчынка, і ей купляюць менавіта яе, так скажем, бабскую ікону, гэта я іх так называю, вось, якая абараняла яе, то бок святая Параскева ці святая Барбара. А калі хлопец нараджаўся, то яму куплялі менавіта святога Юрія, святога Міхаіла. Што цікава, што менавіта так званых 12 святаў у палескіх абразах амаль не трапляюцца. Вельмі рэдка. А там у асноўным нябесныя абаронцы. Гэта у нас святы Юрія, святы Нікола, святая Барбара. Менавіта абаронцы жыцця палескага селяніна, яны распаўсюджаны і менавіта ў палескай іканаграфіі. Фактычна вы ўжо некалькі дзесяцігоддзяў, так мовіць, збіраеце сваю калекцыю. І вось, каб разумець маштабы яе, колькі у вас увогуле ў калекцыі адзінак? Колькі у мяне абразоў? Я паставіў такую сабе мэту, не тое, што сабраць менавіта 100 абразоў. Да, менавіта у мяне зараз каля сотні іх і ёсць беларускіх. І я думаў, ёсць такая мара ў мяне. Пакуль яна не здзейснілася, і не ведаю, і здзейсніцца ли яна, каб недзе пад Гомлем ці там у Магілёве менавіта зрабіць музей палескай іконы. Каб там уся сценка, напрыклад, уся была завешана як вялікі дыван кветак вось гэтымі абразамі. Уже такія вопыты рабіў, 20 абразоў так ставіў, і гэта вельмі прыгожа. Гэта нібы у вырай трапляе. А я хацеў запытацца пра аб'ёмы. Вы кажаце, зараз, што спрабавалі 20 павесіць на сцяну, і вось як яно выглядае. Але ж, калі іх у вас 100, пытанне паўстае, як увогуле гэта захоўваць? Як захоўваць? Справа ў тым, што палескія абразы, яны вельмі падвержаны змену тэмпературы і змену наогул клімата. Яны пісаліся амаль што адразу на дошцы. І, напрыклад, калі змена вільгаці, то яны адразу асыпаюцца. Большасць абразоў, напэўна, 2/3 з тых абразоў, якія я маю, яны патрабуюць менавіта рэстаўрацыі. А ў мяне папросту не хапае часу. Калі я буду займацца імі, я не зараблю сабе на жыццё.
калі я зарабляю сабе на жыццё, ну то такі вось круг такі, кола такое, што я немагчыма вырвацца. Я іх сабраў і патроху, ну, дзесьці ў год мне, ну, магу адрэстаўраваць, можа, 5-7 абразоў. На вялікі жаль, яны патрабуюць, і наогул я думаю, што ўжо па-за мной нехта іх будзе рабіць. Па-за мной. Не хапае ні сіл, ні часу. Ну, гэта вы кажаце пра умовы захоўвання, а я, ну, вось пра прастору, бо, ну, гэта ж зашмат трэба месца, каб яны віселі, альбо гэта патрэбна спецыялізаваная некая шафа? Так, яны стаяць у мяне як кнігі ў шафе, вось такім вось радком. Справа ў тым, што, можа, я неправільна пачаў, скажем так. Гэта называецца як пабудаваць сваё жыццё. Канцэпцыя жыцця, напэўна. Ну, многія ідуць, канцэпцыя такая, самая такая старадаўняя. Народить сына, построить дом, побудовать дом и уже далей. А у меня наоборот. Я народил сына и пачаў займацца калекцыяй. Вось. Пачаў займацца калекцыяй, і справа ў тым, што менавіта яно так мяне захапіла, што дом я і не пабудаваў. І тое, што яны у мяне тут захоўваюцца ў кватэры, то менавіта я жыву паміж абразоў. Вось я чытаю, як збіраліся калекцыі ў савецкія часы. Там тое ж самае. Піцер. Ну, на той час это Ленінград. Збіраліся калекцыі вялікія, і таксама іх недзе было экспанаваць. І яны апісваюць, што яны спаць замест ложка яны раскладалі стол 17 стагоддзя, на стол уже ложили матрас і так спалі. Но я не сплю на іконах, скажем так, але гэта, напэўна, памылка моя, але я думаю, што, ну, калі я, напрыклад, пачаў бы будаваць дом, а потым узяў сябе за калекцыю, то, напэўна, уже на калекцыю мне ні сіл, ні эмоцый уже не хапіла бы. То бок самы імпэт, самыя гады росквіту, я маю на увазе 30-40 год, я уклаў менавіта ў калекцыю. Все пайшло ў калекцыю, а потым уже пайшло ў кватэру, скажем так. Зразумеў. Вось вы кажаце, што у вас, ну, там 100, ну, прыблізна 100 абразоў беларускіх. З усёй той агульнай масы гістарычнай, колькі іх было? 100 гэта шмат ці не? Гэта вельмі малы аскепак той спадчыны сакральнай, якая была ў нас. Наогул, вось калі браць беларускую спадчыну, то вось па навуковым выданням з 17-18 стагоддзяў у нас засталася толькі 10 каля 8-10% таго, што ў нас было. А уявіце, што сакральная спадчына вось гэтых палескіх абразоў, яны ж асыпаліся, да іх уже ставіліся за савецкім часам, ну, як да чужароднага элементу, скажем так. Яны захаваліся толькі ў бабуль і дзесьці ў храмах, але ў храмах да іх таксама такое предузятае, скажем так, адносіны былі. Чаму? Потому што яны былі не па візантыйскіх канонах напісаны, яны былі напісаны менавіта ў народных традыцыях, скажем так. І таму нават я ведаю, у 90-е гады, калі адчыняліся цэрквы, то многія святары, да якіх траплялі гэтыя іконы, яны лічылі іх чужароднымі для праваслаўнай царквы, яны лічылі іх уніяцкімі, і таму іх выдалялі з цэркваў. Ну, дзесьці там яны хаваліся, але у церквах яны не былі вывешаны. Нават зараз, я думаю, што у нашых церквах вы амаль не ўбачыце гэтых абразоў. Толькі недавно, ну, колькі, ну, можа, 5 ці 10 год таму назад святары пачалі звяртаць увагу на гэтыя абразы, і тое, як для музея пры храмах. А як вы ўвогуле ацэньваеце змену паводзінаў? То бок у 90-е гады, калі адкрываліся цэрквы, то не было разумення, што гэта традыцыйнае, а зараз яно з'явілася? Да, то бок з'явілася цікавасць
да іх, што яны незвычайныя менавіта для гэтага рэгіёну, для Палесся. Яны тут трапляюцца. І, дарэчы, што цікава, іх знаходзяць нават у Сібіры. А чаму яны з'явіліся ў Сібіры? Менавіта хто ехаў туды з выгнаннем, хто ехаў туды на перасяленне ў Сібір, то бок і тыя ж і украінцы, і беларусы, і расіяне з Бранскай вобласці. Напрыклад, калі прыбраць межы і ўзяць толькі Палессе, скажам так, то Палессе жыве па сваім законам і не патрабуе гэтых межаў, скажам так. І палескія іконы яны трапляюцца і на поўначы Украіны, і на поўдні Беларусі, і так і ў Бранскай вобласці. Вось. Меня вось цікавіць шлях, які праходзілі тыя абразы, якія трапілі да вас. Бо фактычна, калі збіраць мэтанакіравана, то патрэбна ўвогуле, па-першае, разуменне таго, як візуальна адрозніць тое, што збіраецца ад усёй той масы, якая існуе на тых жа аўкцыёнах, на гары дзесьці там у хаце. І другое пытанне, якое паўстае, гэта тое, што тыя абразы, якія з пэўнага рэгіёна, як вы вось абралі палескія абразы, а у іх некі адзіны шлях існуе, па якім можна стаяць іх падлаўліваць, альбо гэта цалкам розныя нейкія гісторыі? Так, я зразумеў. Гэта называецца стаяць з вудачкай каля рэчкі і вылаўліваць гэта самыя каштоўныя рэчы. Яно так і ёсць. Многія абразы я прапускаю. Напрыклад, за адзін месяц да мяне можа трапіць 3 ці 4 такія вельмі дасціпныя абразы, якія я лічу. То бок у мяне ёсць, так бы мовіць, зрокавая памяць. Я вельмі шмат праглядаю і матэрыяла, і альбомаў. Вельмі дасціпны альбом выйшла на Украіне, вось менавіта пра палескую ікону. І яны таксама там ўсё хаваецца ў маёй зрокавай памяці. Вось. І тое, што я бачу, напрыклад, на тых жа аўкцыёнах і на тых жа рынках у Маскве, і тое, што мне прапаноўваюць дылеры, дарэчы, дылеры мастацкія, і менавіта тыя, хто непасрэдна працуе, вось вы сказалі, на гарышчы ці ў чырвоным куце. Я ні адной іконы з гарышча ці з чырвонага кута не зняў. Усё гэта трапляецца праз пасрэднікаў. І менавіта пасрэднікам яны ведаюць, што мяне цікавіць, і яны ўжо самі прапаноўваюць мне тыя абразы, і я праглядаю. Напрыклад, з 10 абразоў я магу выбраць толькі адзін, які мяне зацікавіць, які кранае маю душу. То бок дылеры працуюць пад запыт? Да. Гэта праца ўсяго антыкварнага рынка. Менавіта так яно і будуецца. Ты знаёмішся з дылерамі, якія працуюць, напрыклад, у той жа Маскве, якія ездзяць і за Урал там, і трапляюць да іх гэтыя нават і палескія іконы, і яны ўжо... Гэта раней была праблема. А зараз інтэрнэт, калі ласка, фух, і ўсё. Так, выявы ў цябе, і ты гаворыш, гэта табе трэба, гэта табе не трэба. А вы размаўляеце з імі, ці там задаеце пытанні пра гісторыю гэтых абразоў? Альбо гэта можа крыху адштурхнуць вас? Не. Іншы раз адштурхоўвае, так. Я ведаю такія прыклады, я не буду тут казаць, але ёсць і такія прыклады. Іх, дарэчы, менавіта ў пачатку 2000-х было шмат. Чаму? А таму, што менавіта з 2000 па 2010 гэта самы ўсплёск калекцыянавання быў у Расіі. І ў Расіі менавіта там ўсё это звязана з крыміналам. Напэўна, так, як і ў нас, але ў нас крымінал не такі злосны, скажам так, і такі вялікі, як у Расіі. І таму, калі я ведаю, што менавіта некаторыя абразы звязаныя з крыміналам, я не працую з імі. Дарэчы, гісторыя абраза і гісторыя рэчы, гэта ў нас называецца у антыквараў правенанс. Гэта надае рэчы плюс. Напрыклад, там рэч належала таму-то і там. Некай выбітнай асобе. Напрыклад, Радзівілу
ці сапегам. Адразу ж кошт рэчы павялічваецца. І трэба даказаць, што менавіта гэтая рэч была там і там. Трэба паказаць стары фотаздымак, што яна менавіта вось там яна была. Ну, самі ж ведаеце, што менавіта рэч з гісторыяй яна будзе каштаваць нашмат даражэй. Але я так разумею, што ў вашай калекцыі ёсць абразы і без гэтага кантэксту. Не тое, што ёсць, а напэўна іх 80%. 80% я не ведаю адкуль, то бок арэол, скажем так, ці месца іх паходжання больш-менш я ведаю, але, скажем, сямейныя гісторыі я не ведаю. Многіх абразоў я не ведаю. Напрыклад, вельмі цікавы, калі гэта ўжо не беларускі абраз, а беларуская гісторыя. Маю на ўвазе дубраўская дзігітрыя касцёла з Дубраў, каля Маладэчны. Абраз, дарэчы, вельмі вялікі, метр, памеры метр на метр 40 дзесьці. Вось так, з рамай. Яна да мяне трапіла такім чынам. Вось, дарэчы, я гаварыў, што не маю і не працую з крымінал. Але справа ў тым, што вось менавіта дубраўскі абраз быў знойдзены, нашчадкамі, скажем так, яны дзесьці майго ўзросту, нашчадкамі, бабуля памерла, яны на гаршчу глядзяць нешта завёрнутае ў радзюшку вялікае. Адкрылі, а там ён вельмі ў страшэнным дрэнным стане быў, але там былі срэбраныя шаты, срэбраныя кароны з каменьчыкамі, яны ўжо думалі, што гэта там алмазы, дыяменты, рубіны, смарагды. Вось. І яны думалі, што там гэты абраз каштуе вельмі шмат. І яны хацелі яе вывезці, уже дагаварыліся вывезці ў Літву. Ім давалі там 50-60 тысяч даляраў. Вось. Але Літва запатрабавала: вывезіце да нас, а мы там вам аддадзім грошы. Праз мяжу. Вось. І я так, хлопцы вельмі спужаліся. Вось. І такім чынам гэты абраз трапіў ўсё-такі да мяне. А спужаліся і што зрабілі? Яны спужаліся і пачалі ўжо выходзіць на дылераў мясцовых. Так яны выйшлі на сваіх знаёмых недзе ў Літве, і яны хацелі ў Літву это перапрадаць. А так яны на мясцовых дылерах, а дылеры ж мясцовыя ведаюць, каму беларуская спадчына патрэбна. Яны ўжо вывелі на мяне, і я яе выкупіў. Вось. І да гэтага часу. Дарэчы, гэта было ў 10-м годзе, напэўна. А калі не сакрэт, выкупілі за якую суму? Нашмат менш. Дзесьці некалькі тысяч. То бок я сказаў, я іх, дарэчы, напужаў. Я сказаў, што гэта ўсё ж такі нацыянальная спадчына, нацыянальнае дастаянне. Калі мы заявім гэта куды патрэбна, то у вас наогул канфіскуюць без грошай. Так што мы даём вам вось гэтую суму, і калі ласка. Яна застанецца тут, я ўсюды буду гаварыць, якія вы малайцы, што вы заставілі тут абраз гэты. Ён застаўся тут. Гэты абраз потым, я ж не ведаў адкуль. А потым я ўжо пачаў вывучаць гісторыю і па шатах, і па тых прывесках, якія былі на іконе. Я зразумеў, што яна належала да Адама Хмары. Адам Хмара яе падараваў у гэты касцёл. Вось. І так што яе кошт адразу скокнуў уверх. Але я таксама яе нікуды не прадаю. Яна належыць мне, і менавіта належыць Беларусі. А ляжала яна на гарышчы дзесьці ў вёсцы каля Дубрава? Так, Крыніца. Крыніца ёсць такая невялічкая вёска каля Маладэчны. Я туды заехаў. Гэта ікона стаяла між машын у гаражы. Таксама ўся пасыпаная саломай, друзам там, і ўсё такое, там ніякага выгляду не было. Я наогул думаю, за што я тут нейкія тысячы плачу, яны там паедуць зараз у Польшу прыгоніць, ці ў Літву прыгоніць машыну, а я застануся з гэтай вось незразумелай рэччу. Але тым не менш, я адрэстаўраваў уже і рама,
адрэстаўраваная. Ну, то бок яна хутка з'явіцца і можа быць і ў маладэчынскім касцёле яна і з'явіцца. І, дарэчы, вось такія моманты даюць табе мэтанакіраванасць, што ты павінен менавіта гэтым займацца, таму што не ты і не другія, ну, можа, другія зараз з'явіліся, тое, хто можа і выкупіць, і ну, менавіта адрэстаўраваць такія рэчы. Але на той час, ну, это 2000-е гады, это быў, так бы мовіць, час накаплення першага капіталу, скажем так, росквіту нашых бізнесоўцаў. Але што цікава, ну, не тое, што цікава, я магу сказаць, што гэта можа зараз бізнесоўцы нашыя пачынаюць звяртаць увагу на беларускую спадчыну. На той час гэта не вельмі было цікава. Калі ты камусьці сказаў бы на той час, ну, напрыканцы 90-х і пачатку 2000-х, што вось трэба выкупіць нейкую беларускую спадчыну, то мала хто на гэта ішоў. Яшчэ Язэпа Драздовіча і тое на той час за 300, за 600 долараў можна было і купіць Язэпа Драздовіча. Это зараз ён падрос у кошце, а на той час не. На вялікі жаль. Але тым не менш, з цягам часу, вы ж бачыце, цікавасць да беларускай спадчыны, яна расце, і менавіта расце сабе кошт самой беларускай спадчыны, таму што яна стала цікава для народа, скажем так. Да. Я якраз хацеў запытацца пра рынак і эканоміку, але вось, ну, перад гэтым хачу запытацца пра дылераў. Колькі раз мы гаворым гэтае слова дылеры, і я б хацеў бы, ну, запытацца у вас, каб, ну, папрасіць, каб вы растлумачылі ўвогуле гэтую катэгорыю людзей, хто гэтыя такія дылеры, у чым іх матывацыя і наколькі іх увогуле шмат, наколькі вялікі гэты рынак дылераў? Калі гаварыць пра суседнюю краіну, скажем так, нават пра Украіну зусім нядаўна. Літва, там меншы антыкварны рынок, а, напрыклад, украінскі і расійскі антыкварны рынок, ён непараўнальна вялікі з нашым беларускім. Беларускі рынок, ён пачаў толькі зараз дыхаць, і тое дыхае на ладан, скажем так, зараз. Таму што цікавасць таксама, тут кан'юнктура, скажем так, кан'юнктура рынка змянялася. Таму што, па-першае, усе пачалі збіраць што? Тутэйшыя, скажем так, тутэйшыя калекцыянеры, бізнесмены, глядзелі, што збіраюць там, у Расіі. А што там збіраюць? Іконы. Якія іконы? Расійскія. І вось яны пачалі збіраць менавіта расійскія іконы, расійскае срэбра, Фаберже, потым расійскі фарфор. Ім беларуская, я колькі раз, я ж таксама ўжо працаваў сам дылерам. Ну, як дылерам? Ну, знаўцам, скажем так, які накіроўваў, каб людзі збіралі што? Ну, вось, да мяне звяртаюцца бізнесмены і гавораць, ну, для статуса я павінен нешта збіраць. Дапамажы мне. А я адказваю сваёй галавой і сваімі ведамі, скажем так, таму што яны збіраюць не такія рэчы, якія каштуюць там 100-200 долараў. Там уже рэчы такія десяткі тысяч, і ты адказваеш як эксперт сваёй галавой. Калі ты прывозіш нешта і гаворыш, што гэта менавіта тое, што ты паказваеш, за што ты адказваеш, то і менавіта яны і куплялі. Але менавіта вось дзесьці пачынаецца з 14-го года, а можа і тут з 20-го, ўсё, беларускіх калекцыянераў менавіта даўніны антыкварыаты, іх амаль што не стала. Пачынаюць збіраць, ну, што зараз самае тыповае, што збіраюць антыквары. Жоўтыя кружочки. Гэта пяцёркі, дзесяткі царскія. Гэта той матэрыял, які заўсёды будзе каштаваць. Я маю на ўвазе золата. На вялікі жаль, гэта так. Што яшчэ, хто такія дылеры? Пра дылераў, дарэчы, яшчэ і пісаў Караткевіч. Калі мы ўспомнім Чорны замак альшанскі, то ён гаварыў, калекцыянеры ад гандляроў. То бок для іх на першым месцы стаіць менавіта гандаль, атрымаць вось сваю долю. Раней гэта было больш
цікавая праца, я маю на увазе даінтэрнэтныя часы, таму што інфармацыі было мала, ты мог купляць за $100, прадаваць за 1000. Таму што інфармацыі было мала. А зараз, калі ласка, адкрываем аўкцыён і бачым, што там яна менавіта прайшла по такім кошце. І мне говорят, што мы можам заплаціць толькі такую вось цэну. Всё. А уладальнікі антыкварыятаў, як крам і дылеры, гэта адны і ты ж асобы ці не? Амаль што так. Амаль што так. Яны таксама працуюць з дылерамі. Вось любую краму нашу вы наведаеце, і там таксама яны абраслі дылерамі. Я ўсіх нашых уладальнікаў крам, вось старых, ну як старых, майго ўзросту і трохі маладзейшыя, 70-х гадоў нараджэння, я іх усіх ведаю. І ўсе мы раслі менавіта вось у антыкварным рынку і раслі і абрасталі вось гэтымі дылерамі, якія прыязджалі і з Віцебска, і з Гомлі, і з Магілёва, і нават з Расіі. Нават з Расіі сюда прыязджалі, там з Кастрамы, з Ярославля і з Москвы. Потым ужо самі пачалі мы ездзіць па Расіі, па той жа Кастраме, Ярославле і Москве. Амаль што кожную нядзелю, кожны тыдзень я ездзіў у Москву. Ну зараз я не езджу, таму што я ж сказаў, што менавіта калекцыянераў у нас амаль што не стала. І тэма калекцыянавання ў лепшым выпадку гэта менавіта беларускі жывапіс савецкага часу. То бок гэта Савіцкі, гэта Цвірко, ну і так далей. Казалі пра рынак калекцыявання і рынак дылераў. А калі казаць пра рынак абразоў, ці існуе ён увогуле ў Беларусі? Беларусі ён існаваў. Ён існаваў дзесьці пачынаючы з 1996-7 гадоў і ну і зараз ён існуе, але я скажу, што зараз абразы амаль што не то, што не карыстаюцца попытам. Іх набываюць дзеля таго, каб зрабіць прэзэнт, скажем так, падарунак нейкі. Але мэтанакіравана збіраць абразы тут амаль што ніхто не збірае. Толькі пару калекцыянераў ёсць, якія збіраюць менавіта веткаўскія абразы. Веткаўскія, ось, дарэчы, апроч палескай іконы вельмі карыстаюцца попытам веткаўскія абразы, але веткаўскія абразы, каб былі ў ідэальным стане ці рэдкай іканаграфіі нейкай. То бок фактычна, калі рынак існуе, то ён у выглядзе дылер знайшоў, калекцыянер набыў і ўсё? Альбо ёсць яшчэ нейкія стасункі паміж удзельнікамі рынка? Не, я мяркую, што толькі абраз праходзіць, ну, такі шлях, скажем так. Дылер набывае, ці сам калекцыянер. Дарэчы, у нас ёсць калекцыянер, я не буду раскрываць яго імя, які набывае менавіта за межамі Беларусі веткаўскую ікону. Ён набывае веткаўскую ікону за межамі Беларусі, і гэта, дарэчы, вельмі рэдкі прыклад таго, што і сам калекцыянер выступае як дылер. Я таксама гэтым займаўся. Зараз амаль што не займаюся. Я маю на увазе, ну, мы ж павінны зарабляць нешта, скажем так, на антыкварным рынку. І ты уже мэтанакіравана нешта збіраеш і не тое, што перапрадаеш, а прапануеш у калекцыю. Перапродаж это, скажем так, гэта нейкія камісіёнка, скажем так, камісійныя справы, а ты мэтанакіравана збіраеш нейкія рэчы пад апределённыя калекцыі і іх уже прапаноўваеш. І ведаеш, што менавіта гэтая рэч знойдзе свайго пакупніка не тут, скажем, у Беларусі, а можа і ў Расіі. Былі такія ў мяне выпадкі, калі я знаходзіў тут, у Беларусі, мне прапаноўвалі абразы канца 16-го, пачатку 17-го стагоддзя, але маскоўскіх пісем. І я ведаў, што за іх тут нармальную кошт не дадуць. І мне прыходзілася вывозіць іх у Расію. Ну, это было напрыканцы 1990-х, скажем так. Зараз такіх абразоў тут няма. Чаму? А таму, што такія абразы менавіта былі у старавераў, стараабрадцаў. Вось. А іх, так бы мовіць, абшчыны, яны вельмі закрытыя.
вельмі закрытыя і ўжо калі старэйшае пакаленне адыходзіць, то маладое пакаленне можна ў іх, напрыклад, выкупіць такія абразы. Але старэйшае пакаленне іх не аддавала. І што цікава, менавіта стараабрадцы ў нас былі вось Віцебск, Полацк. Больш за ўсё абразоў да мяне вось такого старых ікон да мяне прыйшло менавіта з Віцебска. Зразумеў. Спадар Ігар, а вось за ўвесь час калекцыявання і стасункаў з тымі ж дылерамі, як змяняліся цэны за ўвесь гэты час? Як яны ўвогуле працягваюць змяняцца? Увесь час цэны ідуць уверх. Ну, увесь антыкварны рынок, ён падзелены на супер рэчы, ну, эксклюзіў, так бы мовіць, сярэднія рэчы, ну і распаўсюджаныя. Распаўсюджаныя яны не растуць у коштах, скажем так. Але, напрыклад, эксклюзіў, ну, эксклюзіў для простага такого пакупніка антыкварыята гэта менавіта Фаберже. Фаберже увесь час кошт расце, ён увесь час патрабаваны. Яго і набываюць як і для калекцыі, так і для дарагіх і каштоўных прэзентаў. Ён зразумелы для ўсіх, скажем так. А калі казаць пра вашу калекцыю палескіх абразоў, то пра які кошт увогуле ідзе гаворка, калі вось ёсць прапанова набыць? Не, дарэчы, была прапанова набыць маю калекцыю па-за межамі Беларусі. Па-за межамі Беларусі яны бачылі, што я выбіраў, скажем так, разынкі з антыкварнага рынка менавіта палескай іконы і зразумелі, што дзеля гэтага патрэбен час і дзеля гэтага патрэбен густ. І мне прапаноўвалі, але ў Расію. Я адказаў. Яны застануцца тут. Няхай я адыду у іншы свет, усе мы не вечныя, скажем так, а менавіта дзеці мае менавіта выхоўваліся побач з гэтымі абразамі. На той час яны гаварылі, што расці сярод гэтага хламу там і ўсё такое, гэта не вельмі цікава, але зараз, калі ім пераваліла за 30, то яны зразумелі, што гэта такое ёсць. Вернуся пазней да пытання, якое задаваў, але як вы ўжо згадалі кошт. Давайте пра кошт. Просто я сустракаў інфармацыю, што ў 2015 годзе вы згаджаліся прадаць слуцкі пояс Магілёўскаму музею. І там вось была гаворка пра 60 тысяч даляраў. А я хацеў запытацца, ці... Не. Ва ўсякім выпадку ў артыкуле была напісана гэтая сума. Не ведаю, якая была насамрэч. Гэта называецца піяр. Дарэчы, там між мной і Магілёвам якраз стаў яшчэ адзін дылер, які хацеў зарабіць на гэтым. Насамрэч пас каштаваў нашмат меней, амаль у 2 разы. Я вось хацеў запытацца пра, так мовіць, рыначную капіталізацыю вашай калекцыі. Вы разумееце увогуле, колькі яна каштуе? Не, я не магу зразумець, колькі яна каштуе, таму што ў свой час, вось мы гаварылі пра пачатак. Пачатак мой, калі я ўбачыў гэтыя першы раз палескія іконы. На той час яны каштавалі вельмі смешныя грошы. 10, працяжнік 20 даляраў. Гэта быў 95-96 год. Праз 10 год яны ўжо каштавалі 100 даляраў. А зараз, так бы мовіць, разынкі палескай іконы каштуюць уже 200-250 даляраў. Гэта калі глядзець на сабекошт, як ідзе рост сабекошту калекцыі. То бок, фактычна, калі ствараць такую калекцыю і працаваць над гэтым, то вось збіраючы гэтыя разынкі, то гэта трэба разумець, што кожны абраз будзе каштаваць там каля 200-300 даляраў. Так. А дарэчы, у нас ёсць, но я яго на вялікі жаль не ведаю. Ёсць таксама адзін калекцыянер, у якога таксама ёсць палескія абразы. І іх таксама каля сотні ці нават болей. Справа ў тым, што ён набываў абразы, дзесьці па сотні, па 150 даляраў, укладаў у рэстаўрацыю. Ён не сам займаўся наш, дарэчы, мастацкі музей. І там сабекошт уже самого абраза сягаў за 300-400 даляраў. Дарэчы, нейкая частка
нейкая частка яго калекцыі была выстаўлена ў свой час, але гэта было да 2020-х гадоў у Раўмічах. Я мяркую, што таксама вельмі цікавая калекцыя палескіх абразоў. Так што я не адзін. Я не адзін. Ёсць яшчэ партызаны у нас, у Беларусі. Калі ўжо гаворым пра гэтую эканоміку, разумеючы там кошты, колькі патрэбна выдаткаваць грошы, каб ствараць калекцыю, ці можна ўвогуле зарабіць на калекцыяванні? Ну, не ведаю. Гэта вельмі цяжкое пытанне для мяне. Вельмі цяжкое пытанне, але гэта, я думаю, не цяжкое пытанне для маскоўскіх калекцыянераў. Там ёсць такі калекцыянер, які займаецца паліграфічным бізнесам, Бандарэнка. І ён, дарэчы, адзін з самых такіх прадвінутых калекцыянераў ікон. І ён, напрыклад, збірае адну калекцыю, сабраў, раз, і яна пайшла ў продаж, але ўжо па другіх коштах. Вось усе гады я назіраю за гэтым і гляджу, ўжо трэцяя калекцыя збіраецца, і я мяркую, што ён зарабляе там не дзесяткі мільёнаў даляраў на гэта. А у нас, дарэчы, вельмі такое цяжкое пытанне менавіта і для калекцыянераў, і для пакупнікоў. Таму што калекцыянеры, яны ўвесь час думаюць, што я ўкладаю грошы у рэчы, якія з цягам часу будуць каштаваць даражэй. А між іншым, рынок ён вельмі такі жвавы, скажем так. Напрыклад, у 2010-х, нават 15-х годах вельмі вялікія кошты былі на расійскія медалі і фалерыстыка, так называемая, ордэны і медалі. І там кошт сягаў там некалькі сотняў тысяч даляраў за некаторыя рэчы, да? І рынок абрынуўся. Я маю на ўвазе менавіта сярэднюю частку, не эксклюзівы. Эксклюзівы яны наогул увесь час там трымаюцца наверсе, але сярэдняя частка і ніжэй яна абрынулася, і яна некаторыя калекцыянеры на гэтым трацілі і вельмі вялікія грошы, Таму вывад: трэба калекцыянаваць толькі верх. Я маю на ўвазе разынкі і эксклюзіў. І, дарэчы, вось як калекцыя жыве, яна ўвесь час абнаўляецца. Я маю на ўвазе не тое, што ты нешта прыдбаў і тут жа прадаў. Калі ты трапляецца да цябе рэч густоўная, і ты бачыш, што гэта разынка ў тваёй калекцыі, ты яе адстаўляеш. Яна жыве ў тваёй калекцыі. Але калі ты набываеш і бачыш, што гэта сярэдняя такая рэч, то ты збаўляешся ад яе з цягам часу і ўвесь час набываеш, але і збаўляешся ад, так бы мовіць, вымываеш залатыя вось гэтыя разынкі з гэтага жвіру. Жвір няхай адыходзіць у антыкварны рынок, а ў цябе ў руках застаюцца залатыя самародкі. З 90-х гадоў займаецеся гэтай справай, калекцыянаваннем. Калі паглядзець на календар, то это ўжо амаль 30 год. Да, гэта амаль што жыццё, скажем так. Вось. А яшчэ і займаецеся рэстаўрацыяй. І пры ўсім гэтым дзеліцеся сваім досведам на сваёй сторонцы ў Фейсбуку, сваімі творамі ў розных там выставах, ці там ваша праца рэстаўрацыі, яна там дзесьці выстаўляецца і захоўваецца ў іншых месцах. І вось мне пытанне такое проста є, што вас матывуе гэта ўсё рабіць? Не толькі збіраць, а яшчэ там вось займацца шчыльнай працай непасрэдна са зборамі калекцыі і з асветаю. Ну, гэта можа адно слово только. Гэта маё жыццё. То бок я пабудаваў сваё жыццё так. Некаторыя маладыя людзі, я ўжо так гавару, як як сакал, так і стары. Ну, тым не менш, 64 ў гэтым годзе будзе. І падзяліцца мэта жыцця. То бок усе маладыя гавораць, ну, якая ж мэта жыцця будзе. А я хочу сказаць, што я жыў так, як мне падабалася. Я займаўся тым, што мне падабалася, і я атрымліваў асалоду ад таго, чым я займаўся. А ў гэтага шляха ёсць нейкая канчатковая мэта? Канчатковая мэта?
Дарэчы, я гаварыў аб гэтым. Я хачу быць Трэцяковым. То бок, каб была Трэцякоўская галерэя, такая мэта была дзесьці, калі мне было 40-50 год. Але я бачу, што я не валодаю магнацкімі якасцямі, скажам так, у мяне няма фабрыкі, як у Трэцякова, каб зарабляць агромністыя грошы і пабудаваць Трэцякоўскую галерэю. Ну, я думаю, што за мной прыйдуць людзі, якім я буду прыклад. Што ўвогуле патрэбна для рэалізацыі вось гэтай мэты? Для рэалізацыі гэтай мэты ты павінен знайсці спонсара, які таксама разумее, што краіне патрэбна беларуская спадчына і што менавіта на гэтай беларускай спадчыне будуць выхоўвацца новыя пакаленні, каб яны менавіта і любілі Беларусь і шанавалі яе спадчыну і збіралі яе. Гэта ўжо час ідзе, калі трэба збіраць камяні. А як думаеце, што ўвогуле патрэбна, каб з'явіліся гэтыя спонсары? Гэта адукацыя і яшчэ раз адукацыя. Ну, напэўна, любоў да гісторыі не толькі, скажам так, да нейкага перыяду, але наогул да ўсей гісторыі, да сваіх каранёў у тым ліку. Такая у нас атрымалася размова пра калекцыянаванне. Цікава пачуць вашы меркаванні па тэме бізнеса і культуры. Што мусіць адбыцца, каб беларускі бізнес пачаў падтрымліваць культуру? Пытанне больш пра масавую з'яву, а не пра адзінкавыя выпадкі. І ввогуле, як вы бачыце падтрымку культуры бізнеса? Пішыце свае думкі ў каментары ў соцсеткі альбо падзеліся імі ў дырэкт. І таксама падзеліся меркаваннем, ці патрэбна Беларусі свой музей беларускіх абразоў, мабыць, музей палескіх абразоў. Што думаеце наконт думкі і мэты, ці, можна сказаць, мары спадара ігра? Нагадаю, што падтрымаць праект Вандра можна двумя спосабамі. Альбо набыўшы складанку «Дзень жыцця спадчыны», альбо падтрымаўшы на пляцоўках накшталту Баймі-кофе ці Patreon. Усе спасылкі будуць у апісанні. Дзякуй, што даслухалі гэты выпуск да канца. Падтрымлівайце спадчыну і тых людзей, хто працуе з ёй. Ну і, канешне, вандруем!